Пырскі вады, гучная падтрымка і сотні метраў дыстанцыі. Гэта вясёлы дэльфін. Абласныя спаборніцтва па плаванню праходзяць у Магілёве. Лепшыя плаўцы трапяць не толькі на арыгінальны п'едэстал, але і прадставяць вобласць на рэспубліканскім турніры. Шанс для тых, хто займаецца плаваннем у малых гарадах і вёсках. Так спецыялісты характарызуюць вясёлага дэльфіна. На жаль, за адсутнасць кваліфікаваных кадраў у раёнах супернічак з магілёўскімі плаўцамі могуць толькі бабруйчане. Хлопцы і дзяўчыны з Быхава, Клімавіч, Асіповіч, Дышкова барацьбу вядуць паміж сабой. Раскажы пра этот заплыв, как для тебя? Нормально. Ну, ты пришёл третий, это хороший результат для тебя, да? Хотелось бы лучшего. То есть ты старался? Пытался. У першы дзень спаборніцтва адбылося 27 заплываў. Удзельнікі спрачаліся на дыстанцыю 400 метраў вольным стылем. Наперадзе яшчэ два дні турніру. Па выніках вясёлага дэльфіна будзе сфарміравана зборная вобласці, якая прыме ўдзел у рэспубліканскім чэмпіянаце. Я думаю, што працэнтаў на 90 это будуць воспитанікі гарадской спартивнай школы. Каманда очень сильна. Мы прэтэндуем на тройку лучшых в рэспубліцы в этом году. Ну, зарекаться не будем, но рассчитываем на хороший результат. Поназирать за юными плавцами в области можно в городской специализованной школе Могилева. В четверг заключенный день спаборництва. Хлопцы и девушки поплывут ускоростные 100 метров. Батерфляем, брасом на спине и угольным стилем. Андрей Шуляк, Денис Бутылин, Новина Регион.